вітанне ўсім яшчэ раз, хто глядзіць наш стрым. Бачу, што вы далучаецеся. І спадзяюся, што мы правядзем з вами гэты паўгадзінкі, можа трошачкі больш, размаўляючы на рэальна важныя рэчы. І так, сёння пытанне: дзень перамогі ці дзень прымірэння? Калі ласка, пішыце пра гэта у вашых каментарах. Я спадзяюся, што Алексей Ластовскі зараз падлучыцца да нас. Ён мусіць выслаць мне запыт. Алексей, спадзяюся, што ты мяне бачыш і зможаш выслаць запыт, і я змогу далучыць цябе да стрыму. Алексей Ластовскі з'яўляецца гісторыкам, акадэмічным дырэктарам Беларускага інстытуту публічнай гісторыі, новай інстытуцыі, якая паўстае. І які пачынае дзейнічаць у публічнай прасторы. Я спадзяюся, што зараз секундачку, і я спадзяюся, што гэта будзе той голас, якога нам вельмі не хапае. І можете падпісацца на тэлеграм-канал Беларускага інстытуту публічнай гісторыі. Ён, дарэчы, за літаральна дзень-два набраў 1000 падпісантаў. І гэта паказвае, што сапраўды цікаўнасць да сапраўднай беларускай гісторыі, якую мы хочам абмяркоўваць з вами, якую мы хочам распаўсюджваць, яна сапраўды можа быць вельмі высокай. Вось для гэтага фактычна гэта інстытуцыя і ствараецца, і, паверце мне, там сабраліся выбітныя гісторыкі. Ну што, Алексей, дзе ты наш Алексей? Калі ласка, далучайся. О, Алексей да нас вярнуўся. Добра, штосьці ў нас прапала сувязь, але так бывае за інтэрнэт-злучэнняў. Таму, вяртаючыся да нашага пытання, Алексей, можаш працягваць, калі ласка. Я вибачаюся, напевно, чоловік ще старої генерації, не звикши до всіх тих інстаграмів. Мені там уже і по звук полохає. Добре, давайте тоді поспробую нечто сказати. По-перше, я займаюся політикою пам'яті вельми давно, і почав ще років 15 тому займатися тематикою історичної пам'яті. І от мені було завжди кривдно, що сам термін, який у білоруській соціології і агулам гуманітарної веді я так поширав, потім був скористаний білоруською владою. Ось. І мене завжди цікавило менавіта, що таке культура пам'яті і як це впливає на колективне явлення. І, безумовно, я пам'ятаю, що коли я працював у Інституті соціології Національної академії наук, і ми тоді проводили питання, і була можливість у тому ліку мені сформулювати питання, некілька питань навіть. І у тому ліку було питання, з чим у білоруській історії, у історії своєї країни ви ганоритеся. І на перше місце тут выходила перамога в Великой Отечественной войне, и это, безумовно, то, что является у основе белорусской историчной памяти. Так чи иначе, мы не можем это позбегнуть, что Другая Светная война уже у СССР и в Советском Союзе у форме Великой Отечественной войны, это то, что, фактично шмат у чым вызначила свядомасць беларусаў і пакінула трагічны такі формаўтваральны адбітак на нашай свядомасці. Іншая рэч, што мы стыкаемся з тым, што вось гэтая гісторыя, памяць, это таксама прываблівае і палітыкаў, паколькі гэта можна выкарыстоўваць як нейкі рэсурс, паколькі зноў жа трэба фармаваць лаяльнасць, трэба пераконваць насельніцтва ў сваёй легітымнасці. І мы бачым, што Лукашенко з прыходу да ўлады ў 1994 годзе вельмі эфектыўна выкарыстоўвае памяць пра перамогу дзеля таго, каб зноў жа умасоўваць нейкія свае прэтэнзіі на ўладу, так? Бо мы бачым, што фактычна ён імкнецца прадставіць сябе як такого нейкага галоўнага захавальніка памяці пра вайну. То есть
у сваю чаргу палітычных апанентаў рэпрэзентаваць як такіх працягвальнікаў справы калабарантаў, што зноў жа з'яўляецца выключнай палітычнай маніпуляцыяй. І мы бачым, што дзень перамогі ён так ператвараецца досыць часта ў такое мерапрыемства ў Беларусі, якое служыць палітычным мэтам. Асабліва калі мы звернемся да прамоў, якія агучваюцца прэзідэнтам на урачыстых мітынгах, традыцыйна на 9 мая адбываюцца такія прамовы, то мы бачым, што вось гэта рыторыка, яна вельмі такая агрэсіўная, якая фактычна арыентавана на актуальную палітычную сітуацыю, і за вось гэтым шаблонам сказаў пра тое, што мы там захоўваем памяць, мы часцей за ўсё атрымоўваем такі палітычны месседж пра тое, што выгодна і што хоча дасягнуць Лукашенка на дадзены момант. І мы бачым вось такую супярэчнасць, што я думаю, што ніхто не будзе спрачацца, што што перамога ў вайне это сапраўды было надзвычайнае дасягненне, што нацызм быў такое самае страшнае зло 20 стагоддзя, і, мабыць, нават адзін з самых такіх страшных феноменаў у чалавечай гісторыі з планамі масавага вынішчэння народаў. І тое ж перамога это сапраўды тое, што чым варта ганарыцца. Але ў якой форме і якім чынам, каб это было нейкім такім належным, каб гэта хутчэй прыводзіла нас не да маніпуляцыі, не да нарошчвання канфронтацыі, не да стварэння вобразаў ворага, а каб гэта было урокам для чалавецтва пра тое, што вайна гэта страшна, і мы мусім імкнуцца пазбегнуць далейшых войнаў. Я вось тут хочу пагадзіцца і таксама працягнуць нашу размову ў ключы таго, што ёсць коштам перамогі, бо гэта таксама трэба ўлічваць, калі вось мы кажам пра палітыку памяці. І калі Аб'яднаная Еўропа і зараз Еўразвяз, яны пайшлі па зусім іншым ключы. Яны кажуць пра тое, што зараз мы павінны памятаць пра тыя ахвяры, якія былі. Мы памятаем, колькі беларусаў загінула, так? Гэта хіба што як мантра нам всем застукалі ў галаву ў нашых школах. Таму кошт гэтай перамогі быў неверагодны. Вось мне здаецца, што тут хутчэй трэба не гларыфікаваць гэтую перамогу, а хутчэй асэнсаваць, што адбылося. І тым больш, што зараз, бачачы сучаснае адраджэнне фактычна нацызма з боку Расіі, з боку Крамля, то бок з іншага боку, мы бачым, як гэтая гісторыя паварачваецца зусім іншым шляхам, але з іншага боку зараз, пасля 80 гадоў, дае нам таксама сведectва таго, і нашым дзецям, перадусім, маладым пакаленнем, для якіх вайна была чымсьці зусім незразумелым, так? Зараз мы разумеем, што гэта вельмі блізка. Зараз мы разумеем, што Беларусь таксама удзельнічае ў вайне. Мы ведаем, што на головы нашых украінскіх сяброў падаюць расійскія бомбы. Вось як сёння трэба падыходзіць да гэтай даты? Я тут яшчэ трошку дадам каментароў, таму што насамрэч, калі быць шчырымі, то і колькасць ахвяр гэта тая рэч, якой можна маніпуляваць таксама. У тым плане, што заўжды ёсць жаданне прадставіць сябе самымі вялікімі ахвярамі, і бачым, што это таксама той параметр, які выкарыстоўваецца. Паколькі зноў жа мы бачым сітуацыю, што па сутнасці ў Беларусі няма не публікавана з апошнія дзесяцігоддзі такіх дакладных
і навуковых даследаванняў па колькасці ахвяраў, але колькасць ахвяраў пры этом павялічылася, так, таму што, напрыклад, калі яшчэ ў часы Машэрава было замасавана ўяўленне пра тое, што загінуў кожны чацвёрты, ну і мы гэта вельмі добра памятаем, гэта нават на такім сімвалічным узроўні было рэпрэзентавана, калі ўзяць той же самы мемарыял Хатынь, як бы там так, як бы з чацвёртай бярозкай, якая сутнічае. Вось, але, скажем так, у апошнія дзесяцігоддзі вот была ўкінута гісторыкам Эмануэлам Іоффе ідэя пра тое, што гэта трэба пералічыць і што загінуў насамрэч кожны трэці, і па сутнасці без падмасавання, без сапраўднай навуковай дыскусіі гэта лічба была ўжо запазычаная і зараз актыўна выкарыстоўваецца. І зноў жа, як бы гэта таксама шмат у чым лягло ў падмурак ідэі генацыду беларускага народа, што з'яўляецца таксама супрэчным. Безумоўна, мы не можам адмаўляць тое, што сапраўды былі такія жудасныя масавыя акцыі пакарання, што былі шматлікія смерці і гібелі вайскоўцаў на вайне, і таксама гінулі і партызаны, і падпольшчыкі, але ну, ўсё ж такі, калі мы кажам пра генацыд, то это канцэпт, які прадугледжвае поўнае вынішчэнне, так, і ўсё ж такі гэта ну, ніводнымі заходнімі навукоўцамі, які займаюцца вось гэтымі канцэпцыямі генацыда, гэта ну, не прызнаецца, што можна выкарыстоўваць у дадзеным выпадку. Але... Одну секундочку, Алексей, давай я яшчэ раз попрошу, заклікаю наших глядачоў задаваць пытанні, тыя пытанні, якія вас цікавяць, я выбачаюся, што перапыніла, вось, вельмі цікава, і калі ласка, вяртайся, пішыце ваши пытанні, будзем все задаваць. Вот, пра модус таго, што ці можам мы проста, скажем, усведамляць вайну як трагічную падзею, насамрэч, я таксама пра гэта доўгі час разважаў, паколькі шмат займаўся і вывучэннем таго, як адбываецца святкаванне Дня перамогі ў Мінску, вот, хадзіў штогод на ўсе гэта святочныя мерапрыемствы, і ў якасці такога уключанага назіральніка мне вот было вельмі важна гэта адчуць і зразумець, як бы. І тут як бы нам, вось такім людзям інтэлігентным, адукаваным, хочацца, каб вот все было вот прыгожа, так, каб была выбудавана схема, ну такая канцэпцыя, але трэба разумець, што ёсць людзі, і людзям ну, патрэбны такія простыя рэчы для фундаменту свядомасці. І на негатыўнай ідэнтычнасці, на тым, што вось мы толькі ахвяры, што нас прыгнічалі, вельмі цяжка выбудаваць ну, такую паўнавартасную свядомасць. Людзі не хочуць жыць траўмамі. Людзям хочацца мець все ж такі падставы для гонару. І таму, калі мы пачнем казаць, слухайце, вот, не трэба святкаваць дзень перамогі, гэта была толькі трагедыя, гэта будзе выклікаць адмаўленне. Паколькі зноў жа мы практычна тады імкнемся выбіць у мноства людзей нейкі падмурак з іх уласнай ідэнтыфікацыі, ад таго ж, ну, чым яны ганарацца. І гэта як бы забраць у чалавека святое. То бок, таму вот, моя была ідэя пра тое, што лепш імкнуцца да разнастайнасці памяці. Не імкнуцца да таго, каб сфармуляваць там нейкі адзіны канон, якому павінен пашырацца, хай бы ён быў самым непрыгожым, але насамрэч у Беларусі заўжды існавала такое суіснаванне розных традыцый, культур, тое, што мы кажам пра такі феномен скрыжавання, суіснавання, і цалкам магчыма, што это можна было б у тым ліку перанесці і на культуру памяці. Калі
для тых людзей, у каго там захоўваюцца сямейныя традыцыі шанавання дня памяці, я не думаю, што мы павінны імкнуцца нейкім чынам гэта адбіраць эту традыцыю. Але для тых людзей, якія усведамляюць па-іншаму гэту вайну, не ў савецкай традыцыі, а разумеюць, што наколькі складана і цяжка гэта была перамога, наколькі это было ўключана ў светную гісторыю, то безумоўна, што прыярытэтным павінна ўсё ж такі быць не гэта савецкая традыцыя, а 8 траўня гэта іх такі дзень памяці. І тым больш, што сапраўды Беларусь это тая краіна, якая страшна пацярпела ад вайны, там пра маштабы там могуць ісці навуковыя дыскусіі, але ніхто не дамаўляе, што это адна з тых краін, якая панесла найбольшыя страты ад вайны, і гэта тое, што павінна беларусаў вучыць ад таго, каб прымаць удзел у войнах і ад падтрымкі вайсковых авантур. Так, дзякуй вялікі. Хачу зачытаць каментар Паўла Мар'еўскага, які, дарэчы, з'яўляецца сябрам нашага спіса «Еўрапейскі выбар». Сам Павел былы ваяр, ён ваяваў ва ўкраіне, зараз ачольвае асацыяцыю ветэранаў, таму ён ведае, пра што кажа. Калі ведаеш гісторыю з розных крыніц, піша ён, не стаіць пытання, калі святкаваць сапраўды дзень перамогі. Таталітарныя рэжымы заўсёды спекулявалі гістарычнымі фактамі. Так, мы гэта разумеем, і таму адна з задачаў, які стаіць перад новай Беларусю, так, перад дэмакратычнай, вызваленай, свабоднай Беларусі, незалежнай, гэта ачышчэнне ад таталітарнай спадчыны, дэкамунізацыя, дэімперыялізацыя, вяртанне гонару за нашу гісторыю. Хацела бы яшчэ падкінуць пытанне для абмеркавання такое. Вось як ты ставішся, Алексей, да гэтай традыцыі еўрапейскай? Бо мы кажам пра дзень памяці, але ёсць і другая частка гэтага азначэння гэтага дня 8 траўня, дзень прымірэння. Гэта тое, пра што, дарэчы, ніколі ў савецкай гістарыяграфіі я не чула. І агулам у такіх публічных дыскусіях гэта вельмі рэдкая тэма, якая здымалася б раней, прымірэнне. А зараз яна, я думаю, што будзе вельмі актуальная і для нас, беларусаў, разарваных, раскіданых па ўсім свеце, і для ўкраінцаў пасля заканчэння вайны. І мы ведаем, наколькі гэтае пытанне прымірэння цяжка давалася постваеннай Нямецчыне, але тым не менш, яны здолелі гэтую траўму перажыць і выйсці мацнейшымі з яе. Вось, таму як ты ставішся да вось гэтага канцэпта прымірэння? Трэба сказаць, што фактычна Еўропа сама паўстала па выніку двух войнаў. Мы досыць часта забываем і Першую сусветную вайну, і гэта цалкам несправядліва, паколькі гэта яшчэ адна страшная вайна, якая таксама пракацілася і па тэрыторыі Беларусі. Так, мы памятаем, што 3 гады стаяў фронт на тэрыторыі Беларусі. І пасля Першай сусветнай вайны таксама трэба было будаваць нейкую новую Еўропу, незважаючы на тое, што фактычна гэта была ўнутраная вайна паміж большасцю еўрапейскіх краін. І пасля Другой светнай вайны мы бачым, што па сутнасці еўрапейскі звяз паўстаў як праект, які павінен быў зноў жа перасабраць Еўропу пасля гэтай страшнай вайны, то есть і быць нейкім такім адказам на тыя разбурэнні і на тую страшную трагедыю, у якую занурылася Еўропа. І в прынцыпе мы разумеем, што Другая светная вайна таксама і ініцыятыва была нацысцкай Германіі, а Германія такая цалкам мадэрнісцкая еўрапейская краіна. І сапраўды парадаксальна, што Германія прайграла гэту вайну, і Германія была вінавата ў гэтай вайне, і я думаю, што всім зараз все разумеюць, што, в прынцыпе, асноўная адказнасць ляжыць не толькі на Гітлеру, але ў значнай ступені і на германскай нацыі, якая падтрымала нацызм. То есть, там не было масавага супраціву, і безумоўна, што гэта такая віна на страшных злачынствах ляжала на нямецкім грамадстве. І вось як гэта
было вельмі цяжка это ўсё адчуваць, асабліва з улікам того, што Германія была моцна панішчанай бомбардзіроўкамі, военными деяниями, массовым переселением, потому что немцев повыгоняли из іншых краін Усходней Европы. И разом з тым немцы здолелі, скажем, праз 10 гадоў выйсці з гэтага крызісу і стаць эканамічным і палітычным маторам аб'яднанай Еўропы. Як так адбылося? Ну, то хутчэй за ўсё нейкі суд, але зноў жа шмат у чым гэта ўсё будавалася на такім, з аднаго боку, Германія адмовілася ад нацызму і вот рашуча выступіла супраць нацызму, і гэта бы стала такім падмуркам новай Германіі і па сутнасці і таксама такім ідэйным падмуркам еўрапейскага звяза. Гэта раз, але па-другое, як бы гэта таксама і нейкае забыццё. То есть, таму што зноў жа людзям вельмі цяжка капацца ў сваіх траўмах, балячках, разбірацца з тым, хто у чым быў вінаваты. Практычна гэта было таксама ў нейкай ступені адмаўлення ад мінулага і проста будаванне новай дзяржавы. Я не ведаю, ці гэты нямецкі досвед ён можа спрацаваць у іншых выпадках, можа быць, ён быў унікальны, паколькі зноў жа, што б мы не казалі, а Беларусі шмат у чым давядзецца так ці інакш праходзіць праз падобныя шляхі, паколькі окей, мы там будем будаваць новую Беларусі, спадзяюся, але што рабіць як бы з Беларусю савецкай, з Беларусю спецслужбаў, з Беларусю Лукашэнкі, і вот ці гатовы вы размаўляць з гэтымі людзьмі, ці гатовы з імі супрацоўнічаць, ці гатовы вы жыць з імі разам у адной краіне і нешта конструктыўнае рабіць разам. То бок Я думаю, что, ведаеш, я думаю, что тут адказ відавочны, что мы павінны гэта рабіць, мы павінны дамаўляцца. І вось калісьці слушна сказала Святлана Ціхановская, кажучы пра тое, што ў нас няма лішніх беларусаў. Все беларусы, яны частка нашай нацыі. Пытанне, канешне, калі гэта людзі, якія выконвалі злачынствы, яны мусяць панесці пакаранне, а з усімі іншымі трэба размаўляць. Я таксама разумею, што шмат у чым іх паставы вынікаюць з гэтай суцэльнай сістэмы, хлусні, страху, якая выбудана была рэжымам, якая вісіць вось такім мячом штодня над тваёй галавой, калі ты разумееш, што ты нічога не можаш зрабіць, альбо проста пойдзеш у турму. Я б сказаў, што для большасці беларусаў вот улада Лукашэнкі это цалкам то, што дазваляе камфортна жыць. І гэта зноў жа не толькі страх, але і проста тыя выгоды, якія атрымліваюць ад гэтага рэжыму. Ясна, што ёсць там частка грамадства, якая мае вельмі добрыя выгоды, это тыя, хто там, скажем, эліта такая прывіляваная, то есть хто займае ўладныя пазіцыі альбо сілавікі, але як бы, ну, для большасці насельніцтва, ну, в прынцыпе, ўлада Лукашэнкі не стварае асаблівых праблем. Ну, я думаю, што насамрэч гэта досыць спрэчнае пытанне. Большасць моладзі хацела бы выехаць з такой Беларусі, якую прапануем Александру Лукашенко, і за тыя заробкі, якія ім прапануюць, і за тыя размеркаванні, якія прапануюць моладзі, я думаю, што яны ўдзячныя. Так, канешне, гэта дазваляе неяк выжываць, але гэта абсалютна негодна, гэта абсалютна там не еўрапейскі ўзровень жыцця, які могуць дазволіць сабе тыя самыя людзі ў Польшы, у Літве, у іншых нават постсавецкіх краінах, якія ўсё ж такі перайшлі на іншы бок моцы, далучыліся да еўрапейскай інтэграцыі, і тое, пра што мы сёння кажам, гэта таксама да еўрапейскай палітыкі памяці. І вось Павел піша, адказнасць павінна быць асабістая, не калектыўная. Каб не апынуцца ў сітуацыі краснага тэрору, нам трэба адраджаць, а не знішчаць. Ну так, пра гэта я кажу, што... Зноў жа, калі мы кажам пра досвед нацысцкай Германіі, то там постнацысцкай Германіі то таксама было па-рознаму. Таму што з аднаго боку сапраўды, калі мы кажам пра суды там ці адхіленне ад нейкіх пазіцый, то шмат у чым браўся індывідуальны досвед, але тым не менш
быў крытэрый членства ў нацысцкай партыі, які зноў жа служыў для ілюстрацыі, асабліва ў амерыканскай зоне. І трэба адразу сказаць, што былі арганізацыі, які былі прызнаны злачыннымі. То есть, в першую чаргу, напрыклад, СС, СД, это тыя арганізацыі, якія па Нюрнбергскім трыбуналу мелі калектыўную адказнасць. І у тым ліку нацысцкая верхушка па прыгавору Нюрнбергскага трыбунала несла калектыўную адказнасць за развязванне вайны. То бок могуць працаваць абодва прынцыпы. Ну, я думаю, што з гэтым яшчэ будуць разбірацца юрысты, бо будзе выпрацоўвацца канцэпцыя адказнасці за злачынства, адказнасці за тое, што адбываецца зараз з нашай краінай. Сёння мы размаўляем у нашым стрыме пра дзень прымірэння ці дзень перамогі. Шаноўнае гаспадарства, у вас апошняя магчымасць задаць яшчэ пытанне нашаму госцю. Алексей, можа, тады яшчэ, карыстаючыся момантам, я не хачу, каб мы моцна зацягвалі нашы стрымы, каб яны ўсё ж такі былі такія карацейшыя. Можа, скажаш пару словаў пра тое, чым збіраецца займацца Беларускі інстытут публічнай гісторыі, таму што мне здаецца, што гэта вельмі важная інстытуцыя, вельмі рада, што яна паўстае. Лічу, што яна проста неабходная, жыццёва неабходная беларусам зараз. Вось якія бліжэйшыя планы у вас? Ну, у нас такая основная задача – это об'яднаць гісторыкаў, якія эксперты, прафесіяналы, якія могуць даваць такую сапраўдную экспертызу, навуковую, і такім чынам, каб мы маглі супрацьстаяць такой палітычнай дэфармацыі гістарычнай веды, якая зараз ладзіцца беларускімі ўладамі. Ну, я думаю, што ў першую чаргу мы будем выкарыстоўваць такія формы, як публічныя лекцыі, працу ў YouTube-канале, будем рабіць семінары, канферэнцыі. Я думаю, што адзін з такіх важных накірункаў – это гістарычная дыпламатыя, каб мы маглі знайсці супольную мову паміж беларускімі, польскімі, літоўскімі, украінскімі гісторыкамі. Я думаю, гэта прынцыпова важна ў гэты момант. Дзякуй вялікі, шаноўнае гаспадарства. Тады я думаю, што на гэтай добрай ноце мы хіба што можам развітацца. Падсумоўваючы наш сённяшні стрым і пазіцыю Алексея, мы хутчэй, як беларусы, схіляемся да разнастайнасці формаў палітыкі памяці і не кажам пра тое, што беларусам не трэба святкаваць тыя перамогі, якія былі ў нашай гісторыі, але трэба ставіцца да іх са зразуменнем. І таксама для тых людзей, якія адчуваюць, што тыя страты, якія панесла наша краіна, патрабуюць асобага акцэнта для іх. Быць можа, акурат гэты дзень прымірэння і дзень памяці будзе адпаведным днём, каб ушанаваць тое, што адбылося 80 гадоў таму. Канал інстытуту тут закінулі, шаноўныя сябра гаспадарства, калі ласка, можаце паглядзець. Так што дзякуй вам всім, дзякуй, Алексей, што далучыўся. Ведаю, што тебе вельмі позна зараз, але была радая пабачыцца. І дзякуй всім, хто далучыўся да нашага Я стрыма. выбачайце, што мне так все цяжка за тым інстаграмам. Я ўжо ім не карыстаўся некалькі гадоў, таму выбачайце за задрыв. Нічого страшного, я думаю, что тут у нас аккурат такие форматы максимально приязны, максимально без гальштуков. Важно просто, каб была магчымасць уздымаць важныя для адраджэння нашай нацыі тэмы. До всім добрага вечара. Калі ласка, дадам так, што всіх, хто да нас далучыўся, абавязкова заклікаю вас прагаласаваць на выбарах у каардынацыйную раду, таму тут хвілінка палітычнай рэкламы, але я думаю, што тут сабраліся людзі адказныя, палітычна разумеюць, што палітычныя працэсы трэба падтрымліваць, і калі вам важны еўрапейскі погляд на тое, што адбываецца з Беларусю, то галасуйце за еўрапейскі выбар. Вось не магла не сказаць пару слоў пра гэта. Яшчэ раз усім дзякуй вялікі і да сустрэчы ў наступных стрымах. Да побачення. Пакуль.